Пахваленый Иисус Христос. На веки веков. Аминь. Сёння мы у гостях у спадарыні Карпеш Розалії Станіслаўны. Паважаная Розалія, распавядзіце нам, калі ласка, як выглядала, дзе вы нарадзіліся, як выглядала ваша дзяцінства? Ну, я нарадзілася ў вёсцы Сігневічы Бярозаўскага района 16 красавіка 1960 года. Гады свае хаваць не будзем. Але я вельмі ганаруся, што папа рымскі Бенедыкт XVI таксама нарадзіўся 16 красавіка, поэтому для мяне гэта было пэўнай радасцю душы, калі яго прызначылі рымскім папай. Дзяцінства прайшло недалёка ад нашага касцёла пры Святой Дзевы Марыі, там, дзе знаходзіцца хата маёй мамы. І зараз, што хачу сказаць, дзяцінства было і шчаслівае, і вельмі цяжкае. Шчаслівае, па-першае, таму, што я была адзіная любімая дачка і ўнучка ў сваёй мамы і бабулі. А цяжкае ў тым плане, што бацька пакінуў, паехаў у далёкі свет чужых дзяцей гадаваць. І гэта для мяне было і крыўдна, і сорамна, таму што ува ўсіх маіх равеснікаў былі добрыя бацькі, якія кожны бацька клапаціўся пра сваіх дзяцей, пра сваю жонку, пра сваю сям'ю. А для нас любая гаспадарчая нават справа станавілася вялікай праблемай. Трэба было шукаць людзей, якія маглі б нам дапамагчы. Вось гэта, канешне, вельмі прыгнятала. Але ў мяне была вельмі цудоўная бабуля, якую звалі Мальвіна. Дзявочае прозвішча Вайніловіч, самі ведаеце, якое вядомае на Беларусі, Мальвіна Вайніловіч. І вось бабуля, яна вельмі многае перажыла ў сваім жыцці, таму што яе мужа, майго дзядулю, немцы расстралялі адразу, як прыйшлі, праз 2 тыдні. Але яна была жанчына валявая, і яна заўсёды препадавала мне асноўныя ўрокі мудрасці жыццёвай і заўсёды казала: «Учыся, ўнучка, таму што бацькі ў цябе няма, і ніхто табе не дапаможа, акрамя Бога і тых ведаў, якія ты атрымаеш». Я бабулю слухала заўсёды, і штосьці з мяне, напэўна, атрымалася. А што тычыцца маёй мамы, то мама, таксама, як і бабуля, былі людзьмі вельмі веруючымі. Мама была адмысловай швачкай. Яна магла пашыць усё, нават ад мужчынскага касцюма да паліто, не кажучы пра жаночыя нейкія ўборы. І калі я трохі падрасла, я так лёгка малявала маме ўсе мадэлі сваіх сукенак і касцюмаў, якія хацела насіць. І мама, канешне, выконвала мае заказы, пакуль магла, пакуль тады гэта было вельмі важна, таму што штосьці, прыдбаць такое дастойнае было праблемай, а тое, што пашыта, было вельмі прыгожым. Поэтому я вельмі удзячна тым урокам і рэлігійным, і жыццёвым, якія прыпадалі мне маі самыя блізкія матуля і бабуля. Канешне, сям'я ў нас была вельмі рэлігійная, дзякуючы бабулі. Поэтому усе і святы мы адзначалі так, як патрэбна. І вось і малітоўнічкі, маміны, бабуліны, усё я захоўваю беражліва. І, канешне, заўсёды звярталіся да Бога, каб перадолець усе цяжкасці, якія прыходзілі ў нашым жыцці. Што тычыцца касцёла, то я заўсёды цікавілася гісторыяй, гісторыяй і раёна роднага, і нашай вёскі, і касцёла. Прабачце, я калі так можна яшчэ дапоўню пытаннем такім. А вы ў дзяцінстве касцёлы былі адчыненыя? Вы хадзілі туды ў касцёл? Не, касцёлы былі ўсе закрытыя. І калі я расказваю людзям, што мяне хрысцілі ў тым жа касцёле, дзе Тадэуша Касцюшка, то ўсе мне вельмі зайздросцяць. Таму што на пачатку не ведаюць, дзе гэта было, і думаюць, што неведама дзе. А на самой справе гэта была Косава, бліжэйшы касцёл, які быў адчынены. І там мяне і хрысцілі. Канешне, я вельмі ганарылася, што гэта было ў тым жа касцёле, што і Тадэуша Касцюшка. Можа, яшчэ і тая хрысціння і расказваю, але я потым дачыталася, што ў пару Касцюшкі, канешне, быў драўляны касцёл, ён потым згарэў, на яго месцы быў касцёл Святой Тройцы устаноўлены новы, але вось тая, правільна вы кажаце, тая каменная ваза, тая хрысцільня засталася тая ж самая.
Вось. І поэтому, калі мы з калегамі паехалі туды на экскурсію, мне, канешне, это было цікава, я падышла туды і пачала камусьці з калег расказваць. Ага, мы ўбачылі гэтую шыльду, што тут хрысцілі Тадэуша Касцюшку, а той кажа: а дзе шыльда, што цябе тут хрысцілі? Розалію Станіславовну. Ну. Што тычыцца, а касцёлы былі, канешне, зачынены. Наш касцёл быў разрушаны, можна так сказаць, сігневіцкі, але бабуля, мне было гадоў 8, і бабуля адвезла мяне ў Ружаны. Там быў адкрыты касцёл, і там яна прывяла мяне да першай камуніі. І там служыў старэнькі святар, і гэта быў першы той святар, які, так сказаць, сваім словам Божым уздзейнічаў на мяне, як на малое дзіця, і я, канешне, заўсёды яго памятаю. Што тычыцца нашага касцёла, то бачыце, у 1795 годзе яго пабудавалі Марыя Юзаф Прозары, якім належала вось гэтыя зямельныя ўладанні, і пагэтаму я заўсёды у напамінках па восені так указваю іх імёны і прозвішчы наперад сваіх блізкіх вось і продкаў, а і іх таксама, таму што я лічу, што трэба гэтых людзей памятаць. Праз многа гадоў наш доктар, які прыехаў з Ашмянскага раёна Гродзенскай вобласці, Аўчыннікаў Владзімір Яўгенавіч, цікавіўся вельмі гісторыяй, мы з ім не раз размаўлялі, я некалькі разоў пісала пра яго, і вось ён шляхам роспытаў знайшоў месца іх пахавання на старых могілках у Сігневічах. Вось. І там ён вызначыў, што гэта вось гэтыя магілкі. А я яшчэ памятаю, калі мы там паслі кароў за могілкамі старымі, і мы бегалі там, канешне, то там па вясне расцвіталі белыя ружы. Вось такія пляцістыя, маленькія, але настолькі прыгожыя, з такім водарам белыя ружы. Нехта ж іх пасадзіў, і яны, бачыце, многа дзесяцігоддзяў там па вясне адраджаліся і зацвіталі. І поэтому вось Владзімір Яўгенавіч у ПМК-54 заказаў жалезныя крыжы, іх пафарбавалі чорнай фарбай, яны былі там установлены, і ён так даў заданне сваім медыцынскім сёстрам і санітарачкам, каб яны там аблагародзілі гэтыя магілкі і пасадзілі кветкі, і яны многа гадоў за імі наладжваюць ось такую апеку. І вы ведаеце, дзе гэта месца пахавання? Ведаю, магу вам паказаць. А што тычыцца нашага касцёла, то бачыце, як столь жа рухнула. Я памятаю, напэўна, гэта быў 1974 год, калі маланка ударила просто в одну з вежаў і яе разваліла. Менавіта была вельмі такая, і вецер быў моцны, такі, што просто вокны адрывала, раскрывала. А касцёл пачаў гарэць? Не гарэў. Просто ударила? Просто маланка ударила, і вежа адна развалілася. І столь там прагніла і упала. Але на нашай вуліцы жыў старэнькі дзядок, наш сусед Казімір Зарэцкі. А тады ж людзі запросто прыходзілі, не так, як зараз, да аднаго з суседзяў, проста, і людзі заўсёды былі рады бачыць адзін аднаго. Апавядалі пра розныя навіны, і пра жыццёвыя, і пра калгасныя, штосьці ўспаміналі са старых часоў, мне было вельмі цікава. І той дзядок не раз сказаў: пабачыце, яшчэ ў нашым касцёліку будуць званы званіць. Людзі пераглядаліся, хто гэта чуў, і думалі: ай, старое, што малое, што ж ён кажа, калі ў касцёле захоўвалі мінеральнае ўгнаенне і балоны з газам, правда? Які касцёл? Але, і бачыце, зараз даказваюць, што упершыню за гісторыю чалавецтва вырасла маладое пакаленне, якое разумнейшае за старэйшае. Маецца на ўвазе, што з гаджетамі гэтымі так. Людзі сталага веку такога не ўмеюць і не могуць, і не хочуць, напэўна. Але вось што такое мудрасць нашых продкаў і старэйшых людзей. Вось гэты факт я лічу вельмі вызначальным. Канешне, гэты наш старэнькі сусед не дажыў да таго дня, калі касцёл пачалі аднаўляць, але гэтыя яго словы запалі ў душу і запомніліся назаўсёды. Я яшчэ, бабуля і мама вучылі заўсёды так званай народнай дыпламатыі, у лепшым сэнсе гэта слова. У якім плане? Перамешаныя ж людзі і сем'і былі, праваслаўныя, католікі, змешаныя, канешне. Але ўсе жылі ў згодзе заўсёды. Але мама і бабуля мне заўсёды казалі, што калі ў твайго суседа праваслаўнага вялікае свята, то нельга
абраджаць яго веру. У якім плане? Нельга сякерай рубаць, малатком забіваць гвоздзі, піліць дровы і нават вывешваць на відавоку бялізну, каб не абраджаць яго веры і яго свята. Канешне, ты можаш штосьці рабіць у хаце, за хлявом, у агародзе, каб цябе ніхто не бачыў. Спраў то на сяле ж заўсёды было многа. Але вось так на відавоку ты гэтага рабіць быў не павінен. Ушанаваць эту культуру. Шанаваць, канешне, і шанаваць па-суседску і А вось адносіцца. такі момант, яшчэ вяртаючыся да таксама вашага дзяцінства. А упершыню малітвы вас бабуля навучыла ці мама? Канешне, не, бабуля ў нас заўсёды была галоўнай. Галоўнай была бабуля ў хаце, і мама яе слухала, канешне, і ўсё рабіла так, як ёй падабалася. І, канешне, бабуля для нас гэта была таксама вельмі важны аўтарытэт вялікі. І што яшчэ запомнілася? Я заўсёды, дарэчы, цікавілася гісторыяй у любым плане і зараз да гэтых часоў, але па драбніцах збірала гісторыю, канешне, і нашых мест, асабліва любага Бярозаўскага раёна. А запомнілася Божая ласка, дапамога і вялікі тое, што Бог абараняе чалавека. З бабуліных таксама расповедаў. Вось, напрыклад, у прадзеда і у прабабулі маіх Вайніловіча, Міхаіла і Марыі, якія жылі ў Шляхпушчы, значыцца, сярод лесу. Там была любоўная свая гісторыя, калі яе аддалі за другога, больш багата хлопцаў, якое было многа зямлі, угляны. Але роўна праз год у дзень шлюбу ён памёр. Аказвалася, што гэты жаніх быў хворы, ніхто не ведаў. І яна ж вярнулася да бацькоў у Сігневічы са сваім клуначкам, з прыданым. Але у той сам дзень шлюбу? Ну, праз год, роўна праз год. Ага. А прадзед жыў у Равяцічах. І ён ужо прачуў пра гэта і праз некаторы час пасватаўся, і яе бацькі ўжо са згоды аддалі. А да гэтага не хацелі аддаваць, бо казалі: ой, ён толькі з бацькам ходзіць па вяселлях і на гармоніі грае, які з яго будзе гаспадар. На самой справе гаспадар быў вельмі выдатны, і моя бабуля заўсёды вельмі з любоўю і шанаваннем адносілася да свайго бацькі. І вось яны сышліся, шлюб быў, вянчаліся ў Сігневічах у касцёле, усё жывуць душа ў душу. Прадзед мой купіў свайму сыну 100 гектараў лесу ў Шляхпушчы, а дзеткі нараджаюцца і паміраюць. І, канешне, гэта іх вельмі прыгнятала. І вось аднойчы майму прадзеду Міхаілу Вайніловічу прыснілася дама у вялікім доўгім адзенні, жанчына, вельмі прыгожая, у доўгім адзенні, у якой ён пазнаў Божую маці, якая яму сказала: стаў крыжы на дарогах, і ў цябе з'явяцца дзеці. І ён пачаў гэтак рабіць крыжы, ставіць іх ля дарог, і сапраўды нарадзіўся сын, яшчэ 5 дачок, вось бачыце. А што тычыцца лёсу маёй бабулі Мальвіны, дык у вайну, калі дзеда майго расстралялі, уварваліся 2 п'яных паліцэйскіх у хату з вінтоўкамі. А што ёй было рабіць маладзенькай няшчаснай жанчыне з 2 малымі дзеткамі? Яна ўпала на калені перад святымі абразамі і сказала: матка Боска, выбраць. І вы ведаеце, мабыць, адзін з іх больш цвяразейшы, усё ж такі ён пастыдзіўся вось гэтых святых лікаў, якія вакол віселі на сценах, і сказаў: ай, няхай другім разам. І так яны павярнуліся і пайшлі. Поэтому, канешне, такое не забываецца. Я яшчэ памятаю такі выпадак са свайго ўжо жыцця. Мама і бабуля вельмі хацелі, каб я стала настаўніцай. І я, канешне, узяла гэта, так сказаць, за іх заданне, што трэба выканаць. І я паехала паступаць у інстытут. Я ніколі на штосьці лёгкае не разлічвала. Я ведала, каб лёгкі білет трапіў, то трэба ведаць усё. І, канешне, здала экзамены вельмі добра. І вось сніцца мне сон. Я выходжу з хаты, з парога, і бачу на небе вялікі абраз Езуса Хрыста. Прыгожы, каляровы, і рука ў яго прыпаднята, і ўнізе ідзе вялікая залатая страла ў сторону Брэста. Я ж паступала ў Брэсцкі педагагічны інстытут, бо куды? Які Мінск, якое што, калі бацькі не было, дапамогі ніякай, мама хварэла цяжка, і гэтак бабуля атрымоўвала 12 рублёў пенсіі на той час. І праходзіць 2 дні, і прыходзіць выклік з інстытута, што я паступіла, і вось гэта таксама быў такі Божы знак, можна так сказаць. Паглядзіце. А вось
дзяцінства, потым вы ўжо падраслі, паехалі вучыцца. А як вы там гэту веру сваю, кантакт з Богом ведаеце, утрымалі? як, трэба ж было неяк, так сказаць, да тых умоў, якія існавалі, трэба ж было неяк прыстасавацца. Усё было. Навуковы камунізм давялося здаваць, марксістска-ленінскую філасофію, і нават навуковы атэізм, куды падзецца. Але я вучылася на павышаную стыпендыю, таму што трэба было самой клапаціцца пра сябе. Не так самой, мама і бабуля, канешне, усе сілы клалі на тое, каб я атрымала вышэйшую адукацыю. То, што ж ты? Казалі, што Бога няма, але ты ў душы адчуваў, што вось цябе навучылі, што трэба ісці па жыцці з Богам. І ў тым жа плане, як думаецца, хтосьці ж стварыў гэты прыгожы свет, правда? Вось такі прыгожы, такі дасканалы, адны толькі кветкі, правда, чаго толькі каштуюць. І ў той жа час думаецца, што самае недарэчнае стварэнне Божае – гэта чалавек. У якім плане? Той чалавек, які атамную бомбу вынайшоў, сёння 120 гадоў з дня нараджэння Юрыя Харитона, які быў адзін з тых, хто яе зрабіў. Чалавек, які войны шматлікія распачынае і гэтак далей. І ўчынкі непрыгожыя, асабліва вось у наш час, вельмі цяжка слухаць, калі маладыя людзі, якія ляжаць на дыванах і знаходзяць старэнькіх людзей, што адкладвалі па рубліку на сваю старасць, на сваю хваробу і нават на тое, каб годна адысці ў апошні шлях. На што ж старыя людзі адкладваюць заробленыя цяжкімі мазалямі грошы, правда? А у нікога няма сумлення, каб не рабіць такія непрыгожыя ўчынкі. І я хочу сказаць, што гэта ж для тых людзей, якія ідуць на такое, яны без пакарання не застануцца. Жыццё ўсё роўна іх пакарае. А вось вы кажаце, што быў гэты атэізм, выкладалі вам там нейкія напрамкі філасофскія атэістычныя, там і Маркс, і Энгельс. А ці у вас было ўнутры такое змаганне з сабой і з той, як вам сказаць, з той традыцыяй хрысціянскай, якую перадалі вам бабуля і мама? Ці вось вы змагаліся, образна кажучы, як Якуб з Богом, да? Ці вось было у вас такое? Я хочу сказаць, што я і зараз не такая ўжо ўзорная верніца. Мне здаецца, што яшчэ многае трэба на гэтым шляху рабіць, і ніколі не думаю, што я ўжо самая такая веруючая. А ў той час, бачыце, які зараз гэты час паказвае, што пры савецкай уладзе не ўсё было так дрэнна. І разумееш, што, напрыклад, калі не было ў сям'і грошай, як бы ты атрымала вышэйшую адукацыю. І той жа камсамол ці піянеры нічому ж дрэннаму не вучылі, правда? Вучылі паважаць старэйшых, дапамагаць там малодшым і рабіць добрыя ўчынкі дзеля найперш сваёй дзяржавы, сваёй зямлі і гэтак далей. А так, я кажу, што недзе пагадненне знаходзіла паміж тым і тым бокам жыцця. Прыязджала дадому, канешне, і усе мы адзначалі і рэлігійныя святы, і ўсё рабілі так, як было вызначана вось у жыцці. А там, што ты, гэта ж былі вучэбныя прадметы. А калі, напрыклад, сяброўкі вашыя, там ужо, скажам, ўжо ў дарослым узросце даведваліся, што вы, веруючы чалавек, это былі часы яшчэ такой агрэсіўнай атэізацыі. Вось як-то вас высмейвалі, вас падтрымлівалі, альбо нейтральна адносіліся да вас? Нейтральна адносіліся, тым больш, што аднакурснікі ўсе былі, канешне, праваслаўныя. Я адна была каталічка, але я была заўсёды, як вам сказаць, лідарам і ў грамадскім жыцці. Я не то, што там, каб лягчэй, каб там адседзецца недзе. Я і зараз разумею, там бываюць людзі, ой, там не цікава было на такім мерапрыемстве. Так ты павінен сам штосьці зрабіць, каб гэтае мерапрыемства было цікавым. Поэтому не, я такого не адчувала. Але была смешная гісторыя, в якім плане, калі была такая па радыёперадача для веруючых і няверуючых. І дыктар добра пастаўленым барытонам расказваў, Бога няма, і гэтак і сё. І тут жа прыйшоў другі час, і той самы дыктар тым жа самым голасам пачынае гаварыць, што Бог ёсць, быў і заўсёды будзе, і ўсё на зямлі ад Бога. То гэта было, канешне, вельмі так смешна.
А яшчэ я ганаруся тым, што менавіта ў нашай хаце, ў мамінай хаце прымалі кардынала Казіміжа Свёнтака. На той час ён быў адзіны кардынал ва ўсходняй Европе. Ён прыехаў, канешне, ў раён з візітам і наведваў наш касцёл. Касцёл яшчэ быў у стане рамонту, поэтому прымалі яго ў нашай хаце. Людзі папрасілі, сказалі, што у вас і кветак много, і прыгожа, і недалёка ад касцёла. Мама моя, канешне, старалася заўсёды, каб было ў нас прыгожа, наколькі ў яе хапала сіл. І пагэтаму вось кардынал быў у нашай хаце, распавядаў маёй маме пра свой нялёгкі лёс, і гэта таксама вось вельмі грэе душу. І ў маі прошлого года калегі запрасілі мяне на экскурсію ў Пінск, і поэтому я там кругом была і бачыла той касцёл і катэдру, дзе служыў Казіміж Свёнтак, і месца яго апошняе пахавання, і расказвала нам экскурсавод, што прыязджаў пісьменнік Уладзімір Караткевіч, які лічыў анёлы ў касцёле, вось драўляных там жа анёлаў безліч. Ну, а Караткевіч для мяне таксама, я кажу, што это любімы пісьменнік беларускі, таму што наш прафесор Уладзімір Калеснік запрашаў яго да нас на сустрэчы, поэтому я асабіста яго бачыла, ну, задавала нават яму пытанні, і поэтому, ну, гэта, канешне, цікавае было падарожжа. Я вельмі ўдзячна лёсу, што я там пабывала у Пінску. А так я бачыла многія касцёлы, і ў Гродні я была, і ў Іўе, ось Іўе, конечно, ну, конечно, і Гродзенскі, фарны касцёл, як называюць, вельмі ўразіў, і Іўе, ну, там касцёлу больш як за 400 гадоў, і там, ну, людзі не далі, як кажуць, і крануць ні адной палечынкі. Усё засталося такім, якім яно было. А так, паважаць трэба тую зямлю, на якой ты жывеш, таму што у мяне быў калега, ён быў, дарэчы, са Смаленскай вобласці, яго многія ведалі і памятаюць, Анатолій Раманаў, і на першы фотакарэспандэнт. На першы погляд быў такі вясёлы і не вельмі сур'ёзны чалавек, такі ў яго быў імідж. І ён быў родам са Смаленскай вобласці, але ён заўсёды казаў мудрыя словы: трэба паважаць тую зямлю, на якой ты жывеш. І вось і бывае, што я расказвала і нейкім дэлегацыям, якія ў раён прыязджалі, то я заўсёды, да прыкладу, прывожу і Сігневіцкі касцёл, яго гісторыю, і Селецкі, правда, што касцёл святога Аляксея. Бачыце, сельчукі, да каго яны толькі не звярталіся, там жылі ў згодзе і праваслаўныя, і яўрэі, і сінагога была, і царква з вялікай гісторыяй, а касцёл ім ніхто не дазваляў пабудаваць. Да генерал-губернатара звярталіся, і каго толькі не прасілі. А імператар праваслаўны расійскі Мікалай II дазволіў пабудаваць касцёл, і памятаеце, у 1912 годзе ён быў адчынены, і ў 2012 годзе я асабіста да вас звярнулася і папрасіла, ці можна мне напісаць, што вось стагоддзе гэтакай святыні. Ну там, конечно, касцёл быў, толькі ён як тэрыторыі, скажем так, перайшлі ва ўладанне цара, гэты касцёл перайшоў у абрад усходні. Там прыехаў бацюшка і пачаў у гэтым касцёле служыць. І тады католікі аказаліся без касцёла, ну і вымушаны былі ўсё ж такі змагацца, і да, яны пабудавалі другі свой касцёл. А вось другі такі момант. Вы, вось зараз, як вы кажаце, вы актыўны чалавек, так, у грамадстве, скажем так, у раёне, у грамадстве, вы сапраўды актыўны, і запрашаюць вас, і вось, і кандыдаты ў дэпутаты, каб былі давераным лицом, гэта таксама аб нечым сведчыць. І, напэўна, вы ўжо ў такім дарослым узросце сустракаецеся з рознымі людзьмі, з рознага ўзроўня, з розным, там, скажем так, не толькі з простымі людзьмі, але дзесьці, можа, і з палітыкамі, і з чыноўнікамі. І ці яны пытаюць вас, просяць, вось, ведаючы, што вы хрысціянка, каб вы распавялі пра Бога штосьці, ці ёсць такія вось пытанні, тэзы вам стаўляюць, і што вы ім кажаце, калі ёсць такія моманты? Не, ну, так ужо, ведаеце, я ж не то, што там, я лічу, што такія, магчыма, пытанні могуць даваць святару. Ну, а я ж асоба светская, ну, але пры каве, пры гарбаце, напрыклад, зусім такое. Ну, бачыце, якія, дай Бог, ну, што насталі часы, калі усе людзі, у тым ліку і вялікія кіруючыя асобы, якія адносяцца з вялікім паразуменнем да веры, і Беларусь у гэтым плане можа служыць узорам, што у нас уся любая вера мае права жыць. Ну, акрамя там ужо якіх-небудзь слугаў, сектантаў.
Ну, і поэтому тут я вялікай праблемы не бачу. А сорамна, канешне, за некаторыя краіны, дзе навідавоку Каран паляць, спальваюць. На што вы чапаеце пачуцці мусульман і іхнюю святую кнігу, правда? Это іх вера. Няхай гэтыя людзі жывуць так, як яны хочуць жыць. Тым болей, што там многа добрага, якога яны вельмі з павагай і клопатам адносяцца да бацькоў сваіх, правда, да старэйшых пакаленняў. Там няма разводаў, там дзеці, сям'я, гэта галоўнае ў жыцці. І не трэба абраджаць чужую веру. Поэтому тут вось на Беларусі адносяцца вельмі з вялікім шанаваннем. І вось і па справах рэлігіі прыязджалі сюды міністры, ну і людзі, якія, я таксама сустракалася з імі, але ніхто на гэтым, так сказаць, не заастраў пытанне, таму што верыць чалавек, і слава Богу, што ў яго ёсць вера, і яна павінна быць. Поэтому лічу, што гэта нейкі, так сказаць, агранічыцель у тваіх паступках і ў тваім жыцці, таму што трэба, не то што баяцца, але трэба думаць, як трэба жыць, што нельга здзейсніць нейкі дрэнны ўчынак, нельга абражаць чалавека, абкрадваць і гэтак далей. Поэтому вера ў Бога, павінны мы верыць. Вось вы таксама распавялі такую цікавую гісторыю, як дакументы, скажам, здавалі экзамен, дакументы ў навучальную установу, і вы ўбачылі образ Езуса Хрыста, да, з такой стралой у напрамку, што называецца, Брэста. А можа яшчэ нейкі такі цуд у вашым жыцці адбыўся, пра які вось так вы хацелі б так ведаеце, такім цудам я лічу тое, што Бог накіроўваў мяне на правільныя шляхі. Якія правільныя? На тыя, куды імкнулася маё сэрца і душа, і што былі здзейснены многія мае мары. Мама з бабулі хацелі, каб я стала настаўніцай. І я пайшла ў педагагічны інстытут. Я вельмі ўдзячна сваёй гэтай установе, выкладчыкам, яны нам проста крылы падаравалі. Там настолькі развівалі ўсе твае таленты, малыя ці вялікія, што проста хацелася жыць, радавацца і ствараць штосьці добрае і належнае. Але падспудна жыла мара. І гэта была журналістыка. І колькі людзей, я не буду называць, якія гэта былі, але многія казалі, не ідзі туды, нічога не атрымаецца. І нават калі я прыйшла ў рэдакцыю, у першы дзень адна жанчына мне сказала: а ты тут працаваць не зможаш. У рэдакцыю газеты «Маяк». У «Маяк». А я была зусім маладзенькая, ўсё трымцела ў душы. Я ж разумела, гэта ж не за станком стаяць, што я буду не адгінаючыся працаваць. А гэта трэба і таленты, гэта трэба, як то гаворыцца, і інтэлектуальнае развіццё. Я ж разумела гэта ўсё. Але я толькі спытала: а чаму не змагу працаваць? Ой, тут так цяжка, яна мне казала, што трэба іншы раз работу дадому браць. То што ж это за цяжкасць? Разумееце? А каб я была Алісай з фільма «Госця з будучага», і мне трэба было сказаць: міленькая, а вось вы тут не зможаце, а я адпрацую тут 36 гадоў, з іх 6 гадоў на пенсіі, і нават калі я пайшла ў адпачынак, то было некалькі вельмі такіх прэстыжных прапаноў, каб людзі бачылі, што я на нешта годная. Поэтому я заўсёды думаю і, канешне, раю маладым людзям, што трэба становіцца профі ў сваёй прафесіі, якую ты выбраў. Трэба развіваць тыя таленты, якія ў цябе ёсць. Магчыма, і нечым і другім займацца. Але трэба працаваць над сабой найперш. І тады ўсё будзе. І тады ацэняць. І для кар'ернага роста вялікія магчымасці будуць, для матэрыяльнага здабытку. І я лічу, што ў нас заўсёды было грамадства роўных магчымасцей. І калі бачылі, што працавіты чалавек, што ён да чагосьці імкнецца, што ён узорна робіць сваю справу, усё, канешне, яго і выдвігалі на нейкія кіруючыя пасады. І я зараз бачу, многія маладыя людзі займаюць кіруючыя пасады, і я гэтаму радуюся, таму што вось іх прыкмецілі, і дай Бог, каб усё ў іх атрымалася, і яны жылі і працавалі найперш для сябе, для сваёй сям'і, для сваёй дзяржавы, і для таго, каб было не сорамна перад сваімі бацькамі, што з цябе штось ж атрымалася, ты іх не падвёў. І каб ты быў прыкладам для дзяцей сваіх і для ўнукаў.
Вы так подытожили, так, я хотел вас запытать, что вы можете сказать наступным поколениям. І ось вельмі пригожа таму, калі ласка, той, хто зараз слухае это інтэрв'ю, яшчэ адгарніце мінутку-другую назад і паслухайце, што сапраўды Розалія Станіслаўна вось кажа нам, звяртаючыся до нас з такімі жаданнямі, калі так можна сказаць, для малога чалавека. А ўвогуле, што вы не наступным пакаленню, а ўвогуле тым, хто нас зараз слухае, глядзіць, што вы вот хацелі б сказаць? Значит, я чалавек слова, правда? Я яго заўсёды любіла, гэтае слово, асабліва друкаванае. Калісьці школьніца ў 10 класе я адправіла, геройскі адправіла заметку невялікую газету. Яе надрукавалі адразу. На першай паласе яе скарацілі, канешне, ў 5 разоў, але гэта быў такі гонар для мяне. Мара ваша. Мара, канешне. І першыя свае заробкі гэта былі ганарары ад раённай газеты. Яна тады называлася «Маяк камунізма», але маяком так і засталася. А потым нават ад тэлебачання брэскага. Наш прафесар напісаў новую кнігу пра творчасць Максіма Танка, але ён паехаў дэлегатам у Маскву на з'езд пісьменнікаў СССР. А мяне яшчэ з адным студэнтам са старэйшага курса мы павінны былі чытаць урыўкі пра паэму пра Мікалая Дворнікава у прамым эфіры. І мне прыслалі за гэта такі вялікі ганарар, але моя група так мяне падвяла. Значит, быў практыкум там, а яны не прыйшлі на заняткі. І выкладчык сустракае нашага куратара Зосю Михайловну і кажа: «А дзе ж вашы студэнты падзеліся? Што гэта такое? Яны да мяне на заняткі не прыйшлі». А яна кажа: «Вы, калі ласка, не крыўдуйце, яны ўсё зробяць. Але наша Роза сёння выступае па тэлебачанні, поэтому палова групы пабегла ў інтэрнат, а другая палова, нехта там з дзяўчат блізка жыў на кватэры, і яны пабеглі глядзець тэлевізор». Такая была гісторыя. І, поэтому слово заўсёды для мяне было словом друкаваным. І я хочу привесці мудрыя словы нашай паэтэсы мясцовай Ніны Мацяш. Я ў яе была неаднойчы і пісала пра яе творчасць. І, канешне, это быў чалавек вялікага духу, таму што яна была цяжка хворая, але пісала цудоўныя вершы і займалася дзіўным відам творчасці, пёркаграфіяй, так назвалі. Яна з птушыных пер'яў вырабляла карціны. Яна сама мне расказвала, на пачатку гэта былі лісцікі кветак, і пялёстачкі, але яны ад сонца, хутка развальваліся. І аднойчы яна сядзела ў бацькавай хаце ў вёсцы Нівы і ўбачыла, было лета, акно адчынена, певень хадзіў па двары з прыгожым апярэннем. І яна зразумела, што гэта ж прыродныя краскі, якім нічога не зробіцца. І поэтому яна пачала такія паштоўкі і карціны дзівосныя з птушыных пёркаў. І Алена Васілевіч, беларуская пісьменніца дзіцячая, назвала гэты від творчасці пяшчотная пёркаграфія. Дык вось у Ніны Язэпаўны цудоўнае выслоўе ёсць: «Гасподзь схіляецца да ўсіх, ды ніц іх духам ён не чуе». Бачыце, як мудра сказана. А я таксама хачу сказаць словамі аднаго беларускага паэта: «Не трэба жыць, як набяжыць. Так жыць на свеце трэба, каб да апошніх дзён любіць зямлю, людзей і неба». Прыгожа вельмі. Лепш не скажаш. Вельмі прыгожа. І яшчэ ёсць адно выслоўе, таксама я яго бяру да душы: «Той дзень прапаў і страчаны навекі, калі ты не зрабіў таго, што мог, калі не паспрыяў ты чалавеку, няшчыры быў, нічым не дапамог». Бачыце, якія мудрыя словы. Сапраўды вельмі. А я хачу падзякаваць вас і пробашча нашага Владзіміра Буклярэвіча і ўсіх нашых беларускіх ксяндзоў за тое, што імшы ідуць на беларускай мове. І гэта вельмі кранае, і гэта вельмі вялікая справа, што, жывучы на беларускай зямлі, якая столькі вытрымала, дзе жывуць такія цудоўныя працавітыя людзі, правда? Мы ніколі нікому не рабілі нічога дрэннага, мы ні на нікога не нападалі, але калі прыходзілі да нас ворагі і ўсё знішчалі, адбівалі іх, і зноў пачыналі сеяць хлеб і садзіць бульбу і займацца роднай зямелькай, правда? І поэтому вялікі дзякуй вам, што вось гэтае мудрае слово святара вы да людзей даводзіце на роднай беларускай мове. Шчыра дзякую за такія вось цёплыя словы у нашым напрамку як святароў. Перад тым, як вам падзякаваць ад усяго сэрца за гэтае прыгожае інтэрв'ю,
і прыгожы ваш вось гэты аповід вашага жыцця і сустрэчы з рознымі людзьмі. Апошняе пытанне. Што вы скажаце Богу, калі яго сустрэнеце? Ну, найперш, канешне, я яго падзякую, таму што і вы вось вучыце з алтара, што трэба дзякаваць Богу, не прасіць у яго, але просіш і дапамогі, і, ну, таму што вымушаны гэта рабіць, цяжкія бываюць абставіны ў жыцці. А я падзякую Богу за тое, што ён падарыў мне магчымасць развіваць свае нейкія таленты, што ў мяне была цудоўная бабуля, цудоўная матуля, што Бог здзейсніў маю мару, і я прыйшла ў тую прафесію, пра якую з дзяцінства марыла і адпрацавала так многа гадоў, што Бог даў мне магчымасць на сваім шляху сустракацца з вельмі цікавымі людзьмі. Гэта былі і вядомыя паэты, і пісьменнікі, міністры, губернатары, генералы, палкоўнікі. Гэта былі людзі, якія займалі вялікія, ну, сенатары, дэпутаты, якія займалі і займаюць вялікія пасады. І, канешне, я і вучылася ад іх, і рада была гэтаму. Ну, дзякую за тое, што Бог падарыў мне дзяцей, падарыў мне добрага спутніка жыцця. Таксама бабуля казала мне, людзі ж сустракаюцца і на дарогах, і хлопцы прыходзяць з арміі, і так яно і адбылося. Прыйшоў хлопец з арміі, вось напамінак пра тое, дзе ён служыў. Гэта марская зорка з Карыбскага мора, каля вострава Кубы. Ну, і мы сапраўды сустрэліся на дарозе, і нарадзіўся сынок і дачушка, але адна мара не здзейснілася, канешне. І гэта цяжкі груз на сэрцы, таму што мне хацелася б, каб мы пражылі 50 гадоў разам, каб мы маглі з мужам прыйсці ў касцёл, дзе адбываецца прыгожы абрад, а я была на такім абрадзе ў касцёле, калі залатое вяселле, і, ну, як новае вянчанне праходзіць, правда? Аднаўленне, ну, то, канешне, гэтага мне было не дадзена. І наогул у лёсе роду, а я пачала пісаць гісторыю роду, таму што бачу, што дваюродныя і траюродныя браты і сёстры, калі я ім распавядаю пра ўсё, яны гэтага не ведаюць. І мне трэба гэта захаваць. Не дзеля таго, каб недзе апублікаваць, але проста для сваёй сям'і і для сваіх родных. Ось. Сіраты ў кожным пакаленні. Гэта былі розныя справы: вайна, Чарнобыль, амурныя справы. Вось мой муж быў ліквідатар, ну і воін-інтэрнацыяліст, калі казаць, што ён на Кубе служыў. І па прыказу ваенкамата, па загаду, яго прызвалі на паўгода ад ваенкамата ў 86-м годзе. У лістападзе іх ноччу ў 3 гадзіны паднялі па трывозе, па пантонным масту цераз Прыпяць перавезлі на 4-й блок. І вось гэта, канешне, усё адбылося праз колькі гадоў, і ў цяжкіх муках, як першыя пажарныя з Чарнобыльскай станцыі, тыя хлопчыкі, што тушылі гэтае полымя, а яны, дарэчы, яго і патушылі, асноўны пажар, але ўсё, што адбылося з рэактарам, ужо спыніць было немагчыма, і вось так ён і пайшоў з жыцця. І, канешне, гэта вельмі цяжка, што гэтая мара не спраўдзілася. А ў асноўным дзякую Богу за ўсё тое, што ён падтрымлівае мае сілы. І, ну, мама перадала мне, што, канешне, малюся Богу рану і ўвечар. Калі на працы была, то я і каялася ў сваіх споведзях, што не паспяваю, губы намаляваць паспяваю, як на працу іду. Або бабуля вучыла: землю грызі, а рызыкі не губляй. Бачыце, як сказана было? Ну, па-народнаму. А Богу малілася па дарозе на працу. Ну, зараз я гэта маю час зрабіць дома, але калі і рана, і ўвечар, і калі выходжу я з хаты, то я чытаю 2 малітвы. Ну, як мама навучыла: малітву да анёла стружа і па твае аброны. Ось, якую першую трэба, ці тут не мае значэння. Нема чаргі нейкай, абы малітва, кантакт з Богом. Мне чамусь здаецца, што калі вось Бог пачуе ад вас словы такія падзякі, то ён, напэўна, если там ёсць такія спіскі, скажа: паважаная Разалія, ты выкарыстала усе мае тыя моманты, якія я табе ў свой час даваў. Таму яшчэ раз, паважаная Разалія Станіслаўна, ад шчырага сэрца шчыра вам дзякую за гэтыя прыгожыя словы, за гэта інтэрв'ю, і няхай Бог вам найдалей і вашым блізкім благаслаўляе. Усяго вам добрага. Пахвалёны Езус Христос. На веки веков.